Калі школьнікі змогуць бясплатна ездзіць на заняткі ў кружкі. Сацыяльную падтрымку дзяцей і якасць адукацыі абмеркавалі дэпутаты аблсавета на чарговай сесіі. Падтрымка з зямлі адчуваецца ў космасе. За касманаўта з беларускімі каранямі Олега Артем'ева, які адправіўся на міжнародную касмічную станцыю, больш за ўсіх хвалююцца ў Віцебску, дзе жывуць яго бацькі і сястра. Смаленскія ўкрасы ў Віцебску. Выставачную залу мастацкага музею прыгожыла экспазіцыя дыпломных работ студэнтаў Смаленскага дзяржаўнага інстытута мастацтваў. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Бясплатны праезд для школьнікаў і ўмацаванне матэрыяльнай базы школы. Дэпутаты Віцебскага аблсавета на другой сесіі абмеркавалі пытанне забеспячэння якасці адукацыі. Таксама прынята рашэнне аб дадатковых мерах па сацыяльнай падтрымцы навучэнцаў. Калі школьнікі Віцебшчыны змогуць бясплатна ездзіць у грамадскім транспарце не толькі ў школу, а і на музычныя, мастацкія і спартыўныя заняткі. У матэрыяле Юліі Устінавай. Робототехніка, камп'ютарны клас, 3D-праекторы і вулічныя трэнажоры. Новая спартыўная зала, гульнявая пляцоўка, сучаснае лабараторнае абсталяванне. Тут ёсць усё, каб зрабіць навучальныя будні прыемнымі і цікавымі не толькі для школьнікаў, а і для педагогаў. Праект «Школа будучыні» паспяхова апрабаваны на базе дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 1 горада Дуброўна. Вынік, бадай, упершыню за 10 гадоў у Дубровінскім раёне 2 пераможцы абласнога этапу школьных алімпіяд, 1 вучань удзельнік рэспубліканскага этапу. Школы будучыні па ўзору Дуброўна з'явяцца ў кожным раёне вобласці да 2021 года. Основная задача сегодня для управления образованием Витебского волисполкома – обеспечение достойного качества образования учащихся в области. Поэтому для этого делается очень много, развивается материально-техническая база, совершенствуется кадровый потенциал. Мы упор сегодня даем на развитие средств обучения, на качество обучения через новые современные кабинеты физики, химии, приобретаем компьютерные классы, мультимедийное оборудование. За мінулы год у развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы навучальных устаноў накіравана сродкаў больш, чым за 2 папярэднія гады. Дапамагла ў тым ліку і эканомія ад праведзеных аптымізацыйных мерапрыемстваў. Праца па аптымізацыі сеткі устаноў адукацыі практычна завершана. Да новага навучальнага года плануецца завяршыць рэканструкцыю і будаўніцтва некалькіх аб'ектаў адукацыі і спорту. В этом году ставим задачу открыть к 1 сентября как минимум 5 спортивных залов, ввести их в эксплуатацию. Ведется ремонт Витебского областного дворца детей и молодежи на улице Щербаковой набережной. Завершается строительство лабораторного корпуса в Варшанском колледже. На сесіі абласнога савета дэпутаты прынялі рашэнне аб дадатковых мерах па сацыяльнай падтрымцы навучэнцаў. З наступнага 1 верасня школьнікі Віцебшчыны змогуць бясплатна ездзіць у грамадскім транспарце не толькі ў школу, а і на музычныя, мастацкія і спартыўныя заняткі. Решение принято с 1 сентября по 31 мая. Все учащиеся Витебской области, которые будут двигаться не только в свои учебные заведения, но и на учреждения дополнительного образования, то есть различные секции, кружки, по справкам будут также ездить бесплатно в городском транспорте. Дэпутаты і педагогі спадзяюцца, што ўвага да паляпшэння умоў для развіцця дзяцей паспрыяе атрыманню якасных ведаў і дапаможа закласці добры фундамент для прафесійнага станаўлення ў дарослым жыцці. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Заключны этап рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах стартаваў у Беларусі. Завяршальныя выпрабаванні праводзяцца з 26 па 30 сакавіка па 17 вучэбных прадметах. Віцебская вобласць прымае школьнікаў-алімпійцаў, якія спаборнічаюць у ведах па 4 прадметах. У абласным цэнтры праходзяць алімпіяды па рускай мове, літаратуры і грамадазнаўстве. А ў Полацку выпрабаванні па фізіцы і астраноміі. От Витебской области будет принимать участие 199 человек. Они уже разъехались во все регионы нашей страны. И мы ожидаем в пятницу уже подведения итогов и будем знать, на каком уровне мы находимся. В целом мы провели достаточно серьезную подготовительную работу. Все заинтересованы. Хочу поблагодарить представителей наших высших учебных заведений, которые действительно внесли серьезную лепту в достижения. Но лучшие ребята смогут претендовать на максимальный результат централизованного тестирования, то есть те, которые станут победителями республиканской олимпиады.
У заключным этапе рэспубліканскай алімпіяды па кожным вучэбным прадмеце прымаюць удзел па адной камандзе ад кожнай вобласці і горада Мінска, а таксама каманды устаноў рэспубліканскага падпарадкавання. Усяго ў алімпіядзе ўдзельнічаюць амаль 1500 старшакласнікаў. У Віцебскай вобласці, як і па ўсёй краіне, пачалася маштабная праверка бяспекі ў месцах з масавым знаходжаннем людзей, у тым ліку ў гандлёва-забаўляльных цэнтрах. Работа праводзіцца па даручэнні прэзідэнта ў сувязі з трагедыяй у Кемераве Расійскай Федэрацыі. На працягу 3 дзён супрацоўнікі Віцебскага ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях пракантралююць больш за 30 аб'ектаў на тэрыторыі рэгіёну, у тым ліку каля 20 у абласным цэнтры. У першую чаргу будуць правярацца бяспека, шляхі эвакуацыі, работа сістэм бяспекі, пажаратушэння, пытанні навучання персаналу і іх ведаў. Уся інфармацыя аб выніках праверкі будзе апублікавана на афіцыйным сайце Віцебскага абласнога ўпраўлення МНС. За каштоўную інфармацыю 1000 рублёў. Буйнейшы беларускі рытэйлер Еўраопт уручыў грошы тым, хто памог знайсці памяшканне, якія можна ператварыць у крамы. Аб'ява аб супрацоўніцтве была апублікавана на сайце кампаніі некалькі месяцаў таму і дзейнічала да 1 сакавіка. За гэты час прапановы паступілі не толькі ад тых, хто знайшоў магчымыя варыянты, але і ад уладальнікаў памяшканняў. Як пашырылася геаграфія магазинаў у наступным сюжэце. Магазин в агрогородке Солы работает уже 2 недели. Теперь всем другим предпочитают Евроопт, и цены выгодные, и акции постоянные, и игра удача в придачу. Предприниматель Олег Гринкевич свое помещение решил доверить лидеру рынка. А Евроопт мне всегда привабливало то, что я думал о людях, и мне все время жаловались люди на то, что слабый ассортиментный перечень товара и дорого. Как бы магазин мой, а товар в нем не объяснишь, что это не мой товар. Вот. И я решение такое принял сразу. Очень много пожилых людей, которые приходится, вот я же говорю, 12 километров, то им добираться надо в город с Маргой. А здесь, как говорится, шаговая доступность. Ирина Новогель и сама работала в торговле, но свой магазин пришлось закрыть. В агрогородке Крева открытие Евроопта ждут давно. На предложение ритейлера Ирина откликнулась, не задумываясь. Он очень нужен. Потому что в этих магазинах нету того ассортимента, какой хочет покупатель. Когда приходит автолавка, еврооптовская приходит, почему-то все предпочитают там что-то купить, что-то там ассортимент другой. Ну, они себя хорошо зарекомендовали. Благодаря предоставленной информации Евроопт успешно заключил договоры аренды в агрогородках Солы, Беловежский, Крева, Первомайский и поселке Головинцы. К слову, ежемесячно компания готова открывать более 20 магазинов на селе. Все, кто уже заключил договоры, получили обещанное вознаграждение. И совсем скоро еще в 5 агрогородках Беларуси появятся яркие и современные магазины Евроопт и Брусничка с широким ассортиментом товаров и доступными ценами. В самое ближайшее время объекты нашей торговой сети начинают свою работу в таких населенных пунктах, как Беловежский, Крева, Лясковичи и Станьково. В самых ближайших планах, именно с мая, мы начнем комплексно обслуживать Аршанский регион. Мы находимся в постоянном переговорном процессе с Белкоопсоюзом по аренде новых торговых площадей. Под управлением крупнейшего белорусского ритейлера Евроторг более 500 торговых объектов под брендами Евроопт и Брусничка во всех регионах Беларуси. Из них 50 в деревнях и агрогородках нашей страны. Работают 44 автолавки Евроопт. Развозной торговлей охвачены 15 районов страны. А маршруты автолавок включают почти 1300 деревень и 30 садовых товариществ. Мы очень рады, что открылся Евроопт, потому что выбор больше стал. Цены ниже стали. Здесь у нас не было, то мы в Новогрудке всегда в Евроопт ходили. Не хочется ходить по магазинам. А в один магазин зашел, купил все. Рыба, мясо, хлеб, продукты, ну есть. Даже вот те же перчатки, те же носочки, все есть. В перспективе заключения договоров еще по нескольким десяткам объектов на селе, информация по которым поступила во время акции. Учитывая количество поступивших всего за несколько месяцев предложений, в компании решено продлить акцию до 1 июня. К сожалению, далеко не все в этом вопросе зависит только от желания и готовности компании. Есть немало других факторов. В частности, таких как скорость получения земельного участка от местных властей, получение разрешения на строительство объекта, а также оформление документов по аренде или приобретению готового помещения. К примеру, если земельный участок не подготовлен к проведению аукциона или предоставлению по инвестиционному договору, такая подготовка потребует 5-6 месяцев. Бывают и другие случаи. При заключении договора на аренду или приобретение какого-то объекта
отсутствуют порой необходимые документы, и это также требует времени. Со своей стороны мы делаем все возможное для того, чтобы максимально ускорить процесс открытия торговых объектов. И в течение 3 месяцев после получения всех необходимых документов готовы открыть торговый объект на селе. В год Малой Родины Евроопт и дальше намерена расширять свое присутствие в глубинке. Компания готова открыть стационарный торговый объект в любом населенном пункте с населением более 200 человек. Памятный спецштемпель «Новополоцк культурной столицы Беларуси 2018 года» выпущены у абарашэння Министерством сувязі и информатизации Республики Беларусь. У горадзе нафтахімікаў прайшлі ўрачыстасці памятнага спецыяльнага гашэння. Да гэтай падзеі Белпошта падрыхтавала мастацкі маркіраваны канверт. На ім адлюстраваны Свято-Михайлаўская царква, касцёл Прасвятога Сэрца Ісуса Хрыста, палац культуры адкрытага акцыянернага таварыства «Нафтан», герб Новополоцка. Дызайн распрацаваў кіраўнік Новополоцкага архітэктурнага бюро Александр Пісарук. Тыраж конверта 65 тысяч экземпляраў. Самы малады горад Беларусі Новополоцк сёння адзін з найбуйнейшых цэнтраў нафтахімічнай прамысловасці, а таксама адзін з найбольш значных індустрыяльных навукова-адукацыйных цэнтраў Рэспублікі Беларусь. У 2018 годзе горад на Дзвіне аб'яўлены культурнай сталіцай Беларусі. Выставачную залу Віцебскага мастацкага музея упрыгожылі смаленскія ўкрасы. Экспазіцыя прадстаўляе дыпломнай работы студэнтаў Смаленскага дзяржаўнага інстытута мастацтваў. 2 гады таму расійскія госці ўжо выстаўляліся ў нашым горадзе, тады будучыя майстры дэкаратыўна-прыкладной творчасці дэманстравалі ткацтва. На гэты раз яны прывезлі вышыўку, адзенне, пано, абрусы, сурвэткі, усяго каля 40 работ. На выставе прадстаўлена і рэканструкцыя народных касцюмаў Смаленскай губерніі. Захаваць традыцыі, прыўнесці іх у сучасны модны сегмент – залатое правіло, якога прытрымліваюцца выкладчыкі і студэнты Смоленскага института. Ну, как-то так сложилось, что вышивка в Смоленске достаточно была всегда развита, как вид декоративно-прикладного искусства. И наши студенты, как бы впитывая традиции народного искусства своей культуры, своего края, который очень богат традициями, они как бы впитывают эти традиции, перерабатывают и создают уже современные изделия прикладного искусства с современными тенденциями модными. Это одежная группа, это плоскостные изделия. Здесь представлены масса панно, скатертей, салфеток. Выстава арганізавана ў рамках рэалізацыі праекта Віцебскага мастацкага музея «Мастацкія школы», які дае магчымасць пазнаёміцца з традыцыямі устаноў адукацыі не толькі беларускіх рэгіёнаў, а і суседніх краін. Такіх бяруць у касманаўты. Усе, хто ведае касманаўта з беларускімі каранямі Олега Артемьева, скажуць пра яго так. У складзе экіпажа новай экспедыцыі на міжнародную касмічную станцыю 21 сакавіка ён адправіўся пакараць космас. Больш за ўсіх за касманаўты перажываюць у Віцебску. Тут ужо 20 гадоў жывуць яго бацькі і сястра. Пасля запуску ракеты з Байконура сям'я Олега Артемьева падзялілася эмоцыямі з нашай здымачнай групай. Мы с Германом Алексеевичем и мои внучата. Очень дорога мне фотография. Бацькі Олега Артемьева з гонарам паказваюць сямейны альбом. Гэта асабліва дарагі здымак. Фатаграфію іх сын браў космас падчас першага палёту ў 2017-м. Бацькі прызнаюцца, тады вельмі хваляваліся. Падобныя эмоцыі перажываюць і зараз. Запуск ракеты з Байконура бацька касманаўта назіраў асабіста. Количество людей, присутствие на стартах, порядка человек 500. Некоторые подходили, говорят, ну, мы прибыли, команда поддержки. Там же отбор ого-го, поэтому надо, кроме того, что хотеть и уметь, и здоровье иметь. Дело в том, что он максималист. Ему надо было совершенствоваться постоянно. В школе он учился отлично. Віцебская вобласць, малая радзіма бацькі Олега Артемьева. Вось ужо больш за 20 гадоў сям'я касманаўта жыве ў абласным цэнтры. Бацькі прызнаюцца, кожны прыезд сына ў госці для іх асаблівы. Ёсць і свае традыцыі. Разам абавязкова ходзяць у тэатр і на шопінг. Мы обязательно ходим на набережную, там сейчас очень красиво сделано. Ходили, искали специально облегченный костюм из льна и подобрали. То удобный, красивый. Всегда ждем, в любой момент, когда у него бывает свободное время. Этого времени бывает у него очень мало.
Гэтыя эксклюзіўныя кадры зроблены 7 мая 2015 года. Олег Артемьев наведвае Ноўкінскую сярэднюю школу. Тут адкрыты сучасны лічбавы планетарый. Зараз у школе ствараюць музей гісторыі космасу. Першыя экспанаты – бартавы журнал з аўтографам і элемент рухавіка, падарунак ад Олега Артемьева. Для касманаўта школьнікі правялі экскурсію і падрыхтавалі столькі пытанняў, што прыйшлося арганізаваць прэс-канферэнцыю. Я был студентом, была встреча с космонавтом Владимиром Алексеевичем Соловьевым, и он как заразил космосом. Захотелось попробовать слетать. Это что-то недосягаемое, знаете, когда человек очень известный приезжает, общается, рассказывает. Очень понравилось. Я спросила у Олега Германовича, чем питаются космонавты в космосе. Школьнікі запэўніваюць, касманаўт абяцаў прыехаць яшчэ. Дзеці уважліва сочаць за навінамі, і ў іх няма сумневаў. Падтрымка зямлі адчуваецца нават у космасе. Артур Смоляков, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Навіны, Віцебскі раён. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі. Ноччу пераважна без ападкаў. Днём у асобных раёнах мокры снег, дождж. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер пераменных напрамкаў 3-8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -6-11, днём -2 +3. У Віцебску днём невялікія ападкі, мокры снег, дождж. Тэмпература паветра ўначы 9-11 марозу, днём 0-2.